Добрага ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Дарынка, Лесік, як вы лічыце, які колер мне больш пасуе? Табе усе колеры падыходзяць, Кася. І я так лічу. Выбірай любы. Усё будзе да твайго тварыка. Сябры, мне цікава ваше меркаванне. Толькі адказвайце сумленна, таму што пытанні у мяне сур'ёзныя. Які колер мне больш падыходзіць? Кася, дзяўчынкі і хлопчыкі адказваюць, што табе падыходзяць сукенкі ўсіх колераў. О, дзякуй! Калі нават гледачы мне так адказалі, значыць, сапраўды мне пасуе ўсё-ўсё. Гэта ж цудоўна, сяброўка. Кася, а навошта ты пра гэта пытаешся? Хочу пошить сукенку для ранешника. Кася, ты учора хвалілася сукенкай. Правильно, только я подумала, что мне потребна яшчэ одна, каб я могла выбрать самую-самую. Тады табе спатрэбіцца дапамагатыя. Ранішнік на носе. Вось бы адначасова много-много швачак узяліся б за працу, і вось яна, сукенка маёй мары готова. Яшчэ спатрэбіцца многа-многа іголак. Я ведаю, хто нам можа дапамагчы. І хто гэта? Вожык, вось у каго іголак незлічоная колькасць. Але я жартую, вядома. Кася, а у нас жа з табой ёсць знаёмы вожык. Сапраўды, не так даўно бачыліся з ім. А мяне з гэтым вожыкам пазнаёміце? Абавязкова. І цябе, і ўсіх нашых гледачоў. Вожыкі усеядныя жывёлы. Яны любяць частавацца насякомымі, слімакамі, чарвякамі, ягадамі і фруктамі. Знешне здаецца, што вялікая колькасць іголак замінае яму даволі лоўка рухацца. Але гэта не так. Вожык перасоўваецца даволі жвава. Дарэчы, іголкі вожык ніколі не выкарыстоўвае для нападзення. Яны ў яго выключна для абароны. Калі вожык адчувае небяспеку, ён хутка скрочваецца ў шарык. І не кожны асмеліцца падысці да такога калючага калапка. Вожыкі валодаюць цудоўнай памяццю і добра запамінаюць маршруты, дзе ім удалася адшукаць ежу. Будзеце здзіўляцца, але на самой справе яны добрыя плыўцы. Так што лужына ці нават рака для іх не з'яўляецца перашкодай. На лапах калючыка па 5 пальцаў з кіпцюрамі. Яны дапамагаюць вырыць сабе схоўку, калі гэта неабходна. У халодны перыяд вожык можа залегчы ў спячку. А як толькі тэмпература паветры павялічваецца, вожык выходзіць са сваёй нары бярлогі і адпраўляецца ў пошуках смачнага. Вось і наш знаёмы калючык вырашыў пасілкавацца. Вельмі любіць ён паласавацца пчоламі ці восамі, прычым зусім не баіцца іх укусаў. Але бывае, што яго вабіць і садавіна. Вожык можа і з'есці вітамінны фрукт, а можа начапіць яго на свае вострыя іголкі і так прагульвацца па садзе ці лесе. Але навошта ён носіць гэта на сваёй спінцы? Аказваецца, зусім не дзеля таго, каб зрабіць запасы харчавання. Яблыкі ды грушы вожыкі носяць на сваіх спінках замест лекаў. Кляшчы ды клапы часта турбуюць калючыкаў. Тады вожыкі чапляюць сабе на спінку садавіну і кіслым сокам адганяюць паразітаў. Разумныя звяры, скажу я вам. Гэта даўно прыкмецілі людзі. Таму ў многіх казках менавіта вожыкі уяўляюць сабой сімвал мудрасці. Самы час узгадаць знакамітыя казкі, у якіх адным з персанажаў з'яўляецца вожык. А я раю іх перачытаць. Цудоўнае знаёмства атрымалася. А чаму б нам зараз не паглядзець мультыплікацыйную казку? Сядайце зручней. Уключаю! Мне нават шкада ваўка ў гэтай казцы. Не перажывай, Кася, гэта толькі казка. У сапраўдным лесе ваўка не так проста перахітрыць. А я ведаю звера, які знешне нагадвае лісу, але ўсе называюць яго ваўком. А на самой справе ён воўк ці ліса? Вучоныя вызначылі, што на самой справе гэта унікальны звер. Ні сваяк ні ваўку, ні лісе. І што гэта за дзіўны звер такі?
З задавальненнем покажу і розкажу про його. Представляю вам гривастого вовка. Карацей яго імя гучыць як гуара. Гуара? Нагадує назву екзотичного фрукта. Гэта звер яшчэ той фрукт. Знешне рыжая ліса, а па характары злы воўк. А дзе жыве такі воўк? У паўднёвай Амерыцы. Рыжая шубка робіць яго падобным да лісы. А доўгія тонкія ногі, як у гончай сабакі. Вушы вялікія, а вось хвост наадварот кароткі. Поўсць на загрыўку доўгая, яна стварае сапраўдную грыву. З-за гэтай грывы воўк і атрымаў сваё імя Грывасты. Цікава, што нараджаюцца шчанюкі гуары з кароткімі лапамі, а потым яны пачынаюць даволі хутка расці. А гуара драпежнік? Драпежнік. Рыбы, малюскі, насякомыя, дробныя птушкі. Аснова харчавання гуары. Трэба адзначыць, што паляўнічыя яны не вельмі добрыя. А чаму? Бегае гуара не хутка, і пры гэтым у яе няма моцнай сківіцы. Таму часцей такі ваўчок ласуецца ці бананам, ці проста сакавітай травой. Я б зараз таксама перакусіла чым-небудзь салодкім. Лепш чым-небудзь карысным, Кася. Прапаную перакусіць і паглядзець мультфільм. Можна я выберу мультик? Выбірай, Кася. А я не дазваляю. Сідайце зручней. Ну добре, добре. Мультиплікацыйная казка пачынаецца. Сябры, а вы б хацелі паплаваць зімой сярод льдоў? На вялікім караблі ледаколе? Не на караблі, а проста ў вадзе. Бррр, гэта ж вельмі холодна. О, такое плаванне толькі для пінгвінаў ці маржоў. А я нядаўна даведалася, што існуе вельмі цікавы від плавання, які называецца айсфлотінг. А што гэта за плаванне такое? Раскажы падрабязней. Айсфлотінг – гэта плаванне ў спецыяльным касцюме ў халоднай вадзе. Можна зрабіць палонку у любой рацэ ці возеры і плаваць. Незвычайна рака ці возера для такой справы не падыходзіць. А што падыходзіць? Лепш за ўсё вада паўночных мораў ці нават акіяна. Жадаючым паспрабаваць сябе ў айсфлотінгу дапамагаюць апрануць спецыяльны касцюм, які не прапускае ваду і дапамагае трымацца на паверхні. І, напэўна, такі касцюм не дае змерзнуць сярод ільдоў. Правільна, Лесік. Значыць, цябе прывозяць і прапануюць скокнуць у халодную ваду? Усё так. Толькі вось скакаць ні ў якім разе нельга, таму што можна пашкодзіць касцюм аб востры лёд. Таму раяць акуратна апусціцца ў ваду, легчы на спіну, раскінуць рукі і... Атрымліваць асалоду ад лунання сярод бясконцых ільдоў. Але пры гэтым не адчуваць холаду? Толькі нос можа трошачкі адчуць холад, таму што твар не закрываюць поўнасцю ад ветру. І колькі доўжыцца такі сеанс плавання сярод ільдоў? Звычайна каля 40 хвілін. За гэты час можна цудоўна расслабіцца, адагнаць непрыемныя думкі і атрымаць зарад станоўчых эмоцый. Сябры, рызыкнём адправіцца ў такое плаванне? А чаму не? Дзяўчынкі, вы зараз жа адпраўляецеся ці паспееце мульцік паглядзець? Без мульціка нікуды. Праўда, Дарына? Тады глядзім. Уключаю. Ну а зараз, сябры, надышоў час развітвацца. Цудоўнага вам дня! І новых адкрыццяў. І давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Усе памятаюць, калі яна адбудзецца? Мы сустракаемся, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Не праспіце!